у команды ніяких пераўтрубацыяў, ніякіх зменаў, спакойна. Гаспадары ідуць на СК 1938, які гуляе пазней. Слушане могуць узмацніць. Будзем з цікаўнасцю наблюдаць за тым, што сёння будзе ў матчы адбывацца. Гэтыя 90 хвілін з вами будзе сачыць Слав Федосаў, які спусціўся, стварае праблемы. Батэ, перадача ў бок Рума. Рум пробівае па воротах. Андрей Рум. Глядзім далей. Удар по воротах Микиты Робака. Голкипер справляется. Протасення тут був. Зараз Мардас. У штрафную уваходить. Мардас. Можна бить. Ён готов робить. І вище за браму. Але ж там, здається, праз рикошет. Каля мяча. Хотя можна разгуляць і праз Рума, але ж подача ідзе. Максим Мардас. Першы ў паветра. Але там Сидор дацягнуўся, скінуў. Удар по воротах. Гэта 1-0. Гэта Артур Чудук. Слуцк открывае лік летні першым сваім момантам. Усё ж таки казалі мы, што небяспечная гэта каманда на стандартах. Скарыстаўся Слуцк сваім эпізодам і робіць. Разгортваецца атака Слуцка. Курлович скідае на Сычова. Сычов мяч прыме ў поле. Прастрэл. Не праходзіць ён. І гэта пенальці ў вароты Батэ. Рыхтуецца да гэтага стандарта. Супраць Арсенія Скапца. Сычов прабівае і разводзіць мячы галкіпера ў розныя куты. Гэта 2-0 на карысць Слуцка. І колькі хвілін у нас будзе дададзена да асноўнага часу першага тайма. Будем глядзець за гэтым, калі Слуцк адсвяткуе 17-м нумарам Дмітрий Некрашевич. Будем глядзець, што ж у нас адбылася за замена. Тым часам Федосаў, як жа ён прабівае міма ворот. Глядзім далей. Адпраўляецца мяч наперад. Курлович. Перадача на Некрашевича, той пробивае і не трапляе ў вороты. Дмитрий Некрашевич. Слуцку сваю атацы. Шкондзін разгуляў камбінацыю з Сычовым. Шкондзін у штрафной пробівае, адбівае яго удар Скапец.